І яшчэ адзін падарунак да свята. У Оршы супрацоўнікі МНС атрымалі ключы ад кватэр. Уладальнікамі новых квадратных метраў сталі 8 сем'яў, сярод якіх ёсць і шматдзетныя. Для ўсёй сістэмы МНС вялікая сям'я – гэта непарушны прыярытэт, адзначыў кіраўнік ратавальнага ведомства, член Савета Рэспублікі Сергей Мялешкін. Разам са старшынёй райвыканкама ён павіншаваў новасёлаў. Шчаслівым уладальнікам арэнднага жылля ўручылі ў тым ліку салодкія презенты. В нашем министерстве большая семья – это незыблемый приоритет. И самое главное, что фундаментом в этой семье мы, как и год белорусской женщины, именно отводятся нашей белорусской женщины. И сегодня министром делается много для того, чтобы наши белорусские семьи спасателей становились многодетными. Это поощряется. Уверен, что спасатели и здесь внесут свою лепту в демографическую безопасность нашей Родины. Искренне благодарен нашему министерству и руководству за предоставление данного арендного жилья. Для нашей семьи это важная поддержка и реальная помощь в решении жилищного вопроса, которая позволяет быть уверенным в завтрашнем дне, полностью сконцентрироваться на службе и на выполнении своих обязанностей. Впечатление неописуемое, конечно, счастье, радость. У детей будет детская комната, все довольны, дети рады. Шматкватэрны жылы дом, у якім сем'і ратаўнікоў атрымалі кватэры, знаходзяцца ў новым мікрараёне Оршы. Побач уся неабходная інфраструктура, у двары абсталявана дзіцячая пляцоўка. Дзяржава клапоціцца пра стварэнне камфортных умоў для сем'яў супрацоўнікаў МНС. Тых, хто мужна і самааддана прыходзіць на дапамогу людзям і гатовы справіцца з любой надзвычайнай сітуацыяй.